Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку. Ну що, неужели ти вирішила з Лесиком у машинки погуляти? Ні, це подарунок А для Лесика? для майго молодшого братика. А у яго дзень нараджэння? Ні, сьогодні день віншування молодших братов. Можна казати їм приємне слово і дарити подарунки. Здорово як! Лесик, ми з тобою давно знайомі. Ти мій лепший сябр. Тому і для тебе подаруночок подрихтую. Дякуй, Насточка. Ось пощастило нашому Лесику. Він не іменинник, не брат, а подарунок отримає. Кася, я лічу, що і ти можеш подаруночок Лесику вручити. Ось я ще. Нехай тоді і він мені подарунок дарить. А гэта цудоўная ідэя абмяняцца падаруначкамі з сябрамі. Настя, ти цудовно усе придумала. Що гэта атрымаецца, што кожны з нас атрымае по 2 подаруночки? Ага, атрымліваецца, што так. І які цудоўны ранок у нас будзе. Сябры, і вы, калі ласка, абавязкова павіншуйце сваіх малодшых брацікаў. І падрыхтуйце невялічкія віншаванні самым лепшым сябрам. А у мяне ўсе гледачы добраранка, сябры. Я таксама хочу зараз жа перадаць для іх падарунак. Падкажыце, як мне гэта зрабіць? Хитренький які Лесик, а ён будзе перадаваць падарункі, а мы? І вы перадавайце, калі ласка. У мяне ёсць прапанова. Давайте зараз усім нашым сябрам-гледачам падорым цікавы мультфільм. Атрымаецца падарунак ад усіх вядучых добраранка. Цудоўна придумана. Сябры, сядайце утульней. Віншавальны мультфільм пачынаецца. Ой, гэта ўсё ў гонар нашых сяброў-гледачоў. Сябры, а вы ведаеце, што ў кожнай краіне ёсць свой этыкет падарункаў? Ой, мне вельмі хочацца даведацца. Добра, адправімся ў кругасветнае падарожжа. І будзем дарыць падарункі. Ой, мне вельмі падабаецца Японія. Там такое ўсё загадкавае. І ў Японіі любяць дарыць падарункі. Там надаюць вялікую увагу упакоўцы. І я вельмі люблю прыгожыя коробачкі. Усе падарункі яны ўпрыгожваюць бантикамі. Мідзухікі. Якое прыгожае слово. Мідзухікі. Гэта такая спецыяльная тэхніка пляцення. Вяровачкі пераплятаюць спецыяльным чынам, робяць вузельчыкі, а потым з іх завязваюць бантики ці нават ствараюць невялікія фігуркі. Ой, такая коробочка. Сама цудоўны падарунок. А зараз давайте накіруемся ў другую краіну і пацікавімся іншымі традыцыямі. Можа, завітаем у Чэхію? Гэта краіна не так далёка ад Беларусі. Але ў чэхаў ёсць свая традыцыя, звязаная з падарункамі. Лесик, трымай, калі ласка, падарунак. Дзякуй, мне вельмі прыемна, але не трэба было. Лесик, возьми, калі ласка, падарунак. Ой, мне вельмі прыемна, але я не магу яго прыняць. Што гэта вы робіце? Ніяк не магу зразумець. Навошта падарунак туды-сюды сухаеце? Гэта я уручаю Лесику падарунак па-чэшску. А я павінен 3 разы падзякаваць і адмовіцца ад падарунка. І толькі пасля гэтага магу ўзяць коробачку. Лесик, трымай, калі ласка, падарунак ад мяне. Дзякуй, але не трэба было. Лесик, гэта падарунак ад шчырага сэрца. Ой, як мне прыемна. Я з задавальненнем прыму яго. Якая традыцыя цікавая. 3 разы адмовіцца, каб падарунак узяць. А зараз давайте адправімся ў Таіланд. Напэўна, і там ёсць добрая традыцыя ўручэння падарункаў. Так і ёсць. У гэтай краіне вельмі любяць лік 3. Ой, і нас зараз 3 у пакоі. І падарунка ўручаюць па 3. 3 невялікія падарункі адразу. Гэта традыцыя ў Таіландзе. Ай, мне яна вельмі падабаецца. А давайте зараз па нашай добраранкаўскай традыцыі падорым усім гледачам цікавы мультфільм. Ой, і вось пашанцавала сёння хлопчыкам, якія адначасова з'яўляюцца і малодшымі брацікамі, і імяніннікамі, і гледачамі нашай праграмы. Правільна, яны атрымаюць сёння больш за ўсіх падарункаў. А мы віншуем усіх сённяшніх імяніннікаў. А давайте даведаемся, як адзначаюць дні нараджэння
у різних країнах. Давайте, а можна я почну? Слухаємо уважливо. Я докладно ведаю, що у Китаї на день народження гості з іменинниками обов'язково ласуються довгою лапшою. І жавати її треба довго-довго. Мені більш подобається жувати святочний торт. Мне так само. Давайте поцікавимося традиціями інших країн, де ласуються на свято солоденьким. Я ведаю, что у Мексицы дети не задувают свежки на торте, а с завязанными очима разбивают пиньяту. А що гэта такое? Пиньята – это великая лялька с паперы, якую наполняют цукерками. Здорово як. Это веселая гульня. Такую ляльку подвешивают, и дети по чарзе бьют по ёй палочками. А калі папера разрываецца, цукеркі высыпаюцца ў далонькі дзяцей. Пропоную не чекати дня народження, а погулять у пін'яту сьогодні. Я с задовольнением. А вось у некаторых афрыканскіх краінах дзень нараджэння адзначаюць толькі некалькі разоў у жыцці. Не кожний год. Як сумно. Некаторыя адзначаюць адзін раз у 8 гадоў, а ёсць такія, якія адзначаюць адзін раз у 13 гадоў. Ой, бедненькі, яны так рэдка атрымліваюць падарункі. А подарунки яны зусім могуць не атрымаць. Госці могуць выканаць танец для імянінніка, і ўсё. Не, такое мне не вельмі падабаецца. Мне хочацца і падарункі атрымліваць, і салодкім ласавацца, і ў розныя гульні гуляць, і танцаваць. Амаль усе дзеці любяць такія святы. А я ведаю, што ў Даніі ў дзень нараджэння дзіцяці бацькі вывешваюць флаг, каб усе ведалі, што ў сям'і свята. Гучыць музыка, і сябры імянінніка з падарункамі ідуць дадому. А разам з сябрамі вельмі цудоўна паглядзець мультфільм. А давайце мы зараз яго паглядзім. А мне здаецца, зусім не важна, колькі падарункаў вы атрымаеце. І будуць яны вялікімі ці маленькімі. Яны могуць быць з магазина ці зробленыя сваімі рукамі. Галоўнае, што вы пажадаеце свайму сябру. І не чакайце спецыяльных святаў. Кажыце прыемныя словы сваім блізкім і сябрам. Дапамагайце адзін аднаму і падтрымлівайце. Вучыце сяброў чамусьці новаму і дзяліцеся карыснымі парадамі. Гэта робім і мы. А зараз надышоў час развітвацца. Але давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе добра ведаюць, што мы выходзім на сувязь з вамі з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы. Так што хутка ўбачымся з вамі зранку У нашым добраранку!